Прывітанне. В эфіры праграма «Пік свабоды». Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы «Літва запальвае чырвонае святло для беларускіх харчоў». Сёння наш госць, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў замежных справах Валер Кавалеўскі. Валер, добрый дзень. Добрый дзень, спадар Юрый. Валер, з учорашняга дня, з 3 чэрвеня, у Літве дзейнічае забарона на ўвоз з Беларусі і Расіі вялікага спісу харчовых прадуктаў. Ажно 2800 відаў. Прычым гэтая забарона тычыцца ўвозу гэтых прадуктаў і фізічнымі асобамі. І вось учора на мяжы было шмат сумных сітуацыяў, калі беларусаў прымушалі выкідаць прадукты на мяжы. Як літоўскія ўлады тлумачаць тое, што абмежаванні распаўсюджваюцца і на імпарт фізічнымі асобамі? Да гэтага часу я не пачуў нейкіх такіх уцямных тлумачэнняў да гэтай праблемы. То бок, тая палітыка, якая была прынятая на абмежаванне правозу харчавання, яна нібыта меркавалася, што яна будзе нацэленая супраць юрыдычных асобаў, апынулася, што таксама і супраць фізічных асобаў. І ў гэтым сэнсе, канешне, мы бачым моцны дысбаланс таго, што церпяць людзі ад гэта. Я б нават не назваў гэтыя сітуацыі сумнымі, а нават драматычнымі, таму што людзей прымушаюць выкідваць тое, што яны маюць як асабістыя рэчы, фактычна. Гэта важна для людзей. Это і пачастункі, і гэта нейкія рэчы першай неабходнасці. Мы таксама можам улічваць, як складана зараз прайсці мяжу з еўрапейскімі краінамі, колькі гадзін трэба чакаць у чэргах. Часам падарожнічаюць цэлыя сем'і, часам з маленькімі дзецьмі. І гэта ставіць вельмі такія складаныя, дыскамфортныя пытанні для беларусаў, якія вандруюць, што ім з сабой весці, каб разлічыць вось гэты час стаяння, чакання на мяжы, і каб не траціць тое, што насамрэч было набытае за ўласныя грошы. І тут пытанне балансу. Што робіць такая палітыка? Яна фактычна забірае ў людзей тое, што іх асабістае, але ці гэта прыводзіць да нейкіх наступстваў для рэжыма? Ці рэжым адчувае гэты ціск? На мой погляд, у гэтай сітуацыі якраз такі рэжым будзе стаяць у старане, пасмехвацца, таму што для іх это такая вельмі добрая сітуацыя. Яны ад гэта толькі атрымаюць нейкія дадатковыя плюсы, бо іх інтарэсы не закранутыя, але разам з тым мы адчуваем, што можа павялічыцца дыстанцыя паміж беларусамі і замежнымі краінамі. Так, на праўладных, дарэчы, тэлеграм-каналах такое суцэльны настрой зларадства. Хотели в Европу? Вот вам, калі ласка. Вот так. Валер, такое больш практычнае пытанне. Ці ведаў АПК, аб'яднаны пераходны кабінет, пра гэтыя меры, пра тое, што рыхтуюцца такія меры, і ці былі абмеркаванні, магчыма, з вамі? Ясна, што вы не літоўская ўлада, вы не суб'ект літоўскай улады, але тым не менш. У нас была інфармацыя пра тое, што рыхтуюцца такія абмежаванні. Мы не ведалі падрабязнасцяў такой палітыкі, і з намі не было абмеркаванняў ці кансультацый пра то, якім чынам іх найлепшым чынам рэалізоўваць. Але тут я дадам, што ўчора, калі з'явіліся першыя звесткі пра тое, што адбываецца на мяжы, як церпяць людзі, і калі ўжо з'явіліся цэлыя публікацыі на гэты конт, то я звярнуўся ў МЗС Літвы з прапановай паглядзець на тое, што адбываецца, звярнуць іх увагу на гэтую сітуацыю, і папрасіў іх пра тое, каб яны падумалі, ці можна што-небудзь зрабіць зараз для таго, каб выправіць гэтую сітуацыю, бо гэтая палітыка відавочна, што яна б'е міма, яна б'е не па тых, супраць каго яна была нацэленая ад самага пачатку. І тут я аддам належнае нашым партнёрам з літоўскага боку, што гэта інфармацыя была ўспрынятая, што было запэўненне, што вось гэтая дыскусія, яна працягнецца цяпер ужо на міжведамственным узроўні паміж міністэрствам сельскай гаспадаркі і мытнай службай Літвы. Літаральна сёння павінна праходзіць такая кансультацыя для удакладнення ці высвятлення ўсіх абставінаў і удакладнення таго, як будзе працаваць гэтая палітыка далей. Валер, я думаю, і вы бачылі паведамленні пра тое, што
літоўскія мытнікі учора патрабавалі ад беларускіх падарожнікаў выкідаць і тыя прадукты, тыя харчы, якія не значыліся ў спісе. І нават тыя людзі, скажем, купілі ў duty-free нешта на беларускім баку, яны вязуць там пакеце запакаваны з duty-free печаткай, выкідай. Ці вяртайся, Беларусь. На ваш погляд, па вашай інфармацыі, гэта, як той казаў, эксцэс выканаўцы, ці ёсць какие-то іншыя інструкцыі? Магчыма, большыя, чым пісаны закон, чым гэты спіс? Я все-таки спыніўся б на першым варыянце, што гэта выканаўцы вельмі стараюцца выконваць новую палітыку. Часам такія выканаўцы вельмі радыя новым паўнамоцтвам, і гэта сапраўды моцнае паўнамоцтва, якое закранае людзей наўпрост. Мне, канешне, з гуманітарнага пункту гледжання не зразумела, як можна забіраць у людзей сапраўды тое, што прыналежыць кожнаму з нас кожны дзень. Мы гэтым карыстаемся, нам гэта патрэбна. Гэта можа быць пра тыя людзей, якія вандруюць далёка, якім трэба карміць сваіх дзяцей у машынах. То бок я не разумею гэтай логікі, не выглядае, што яна была і добра прадуманая, і ці даведзеная да выканаўцаў на тым узроўні, каб яны сапраўды ўлічвалі розныя абставіны, розныя акалічнасці тых людзей, якія перасякаюць мяжу. Валер, а все ж таки про эту меру, можа, больш падрабязна вы маглі бы сказаць, у чым як бы ідэя, у чым мэта? Вось ваш калега, дарадца Ціхановскай у эканамічных пытаннях, Алеся Ляхновіч, прывёў лічбы, што гандаль паміж Беларусю і Літвой, он мізэрны, мінімальны, самы нізкі ў минулым годзе. Чаму увогуле літоўцы вырашылі, давайте мы забаронім этот імпорт харчоў? Он не шмат складае, это больш сімвалічная мера. Сказаць, што этот імпорт неяк умацоўвае беларускі рэжым ці дапамогу беларускага рэжыму расійскай ваеннай машыне, магчыма і так, магчыма там так і думаюць. Як там думаюць? Як яны для сябе аргументуюць, чаму это трэба рабіць? Все ж таки палітыка абмежаванняў на пастаўкі сельскагаспадарчай прадукцыі, яна прымаецца на агульнаеўрапейскім узроўні. Тое, што Літва з'яўляецца нашым непасрэдным суседам, робіць яе як бы першым месцам, дзе такія захады імплементуюцца. І ў гэтым сэнсе таксама трэба адзначыць, што захады супраць расійскага імпарту сельскагаспадарчай прадукцыі, яны таксама вымушана зараз уключаюць і Беларусь, таму што ў нас адзіная эканамічная прастора, мытная прастора, і любая прадукцыя, якая паходзіць з Расіі, можа апынуцца прадукцыяй з сертыфікатамі з Беларусі. І таму еўрапейскія краіны ў гэтым сэнсе вымушаныя сінхранізаваць вось такія санкцыйныя захады. Тут мы можам толькі, скажем, адзначыць вось гэтую абсолютна шкодную для нас блізкасць з Расійскай Федэрацыяй, з яе эканомікай. Я ўжо не кажу пра вайну і пра ўсе яе наступствы, але вось менавіта тое, што Расію санкцыянуюць праз яе ўдзел, праз яе агрэсію супраць Украіны, санкцыянуюць самымі рознымі захадамі, гэта будзе закранаць Беларусь усё больш і больш. Мы таксама павінны разумець, што у гэта ёсць больш агульны палітычны кантэкст. Валер, вы сказалі пра універсальную палітыку еўразвязу, але пакуль мы такой універсальнасці не бачым. Ёсць мяжа з Польшай, ёсць мяжа з Латвіяй, таксама краіны еўразвязу. Там, прынамсі, такіх сітуацыяў не ўзнікае. Можа быць, пакуль, а можа і на агул. Так это все ж таки нейкая агульная палітыка, якая чамусьці у Літве ўжываецца, а ў Польшы і Латвіі пакуль не. Ці это нейкае суверэннае рашэнне Літвы у межах, зразумела, агульнай лініі, але асаблівае сваё. Мы зробім так, мы гэтае агульнае рашэнне рэалізуем так, а, умоўна кажучы, палякі рэалізуюць інакш. Это іх справа. Так ці так? Так, Літва суверэнная дзяржава. Мы гэта для сябе прымаем. Яны ў праве прымаць свае суверэнныя рашэнні.
Разам з тым, калі казаць пра вось такую палітыку датычна Беларусі, я памятаю, як у мінулым годзе у жніўні праводзіліся адмысловыя кансультацыі паміж міністэрствам унутраных спраў Літвы, Польшчы і Латвіі, і Эстонія туды далучылася таксама, для таго, каб абмеркаваць, якія захады зрабіць супраць рэжыму Лукашэнкі менавіта на мяжы з Беларусю у сувязі з тым, што ў Беларусі былі размешчаныя наёмнікі Прыгожына. Тады пачалася такая вельмі небяспечная рыторыка з боку самога Прыгожына і Лукашэнкі. Спрабавалі гэта нейкім чынам інструменталізаваць, рабіць ціск на еўрапейскія краіны. І вось у той момант менавіта былі запланаваныя гэтыя кансультацыі, якія паказвалі такі скаардынаваны, сінхранізаваны падыход з боку наших еўрапейскіх суседзей да рэжыма Лукашэнкі. І хто ведае, як скончыліся б тыя кансультацыі тады ў жніўні, напрыканцы жніўня 2023 года, калі б Прыгожин не загінуў у выніку авіякатастрофы ці падарванага самалёта. Але тады, калі ўжо адбываліся гэтыя кансультацыі, запланаваныя яшчэ раней, то яны прыйшлі да такіх больш-менш касметычных высноваў, але на той момант ужо пагроза вельмі знізілася. Таму, конечно, мы заўсёды выступаем за тое, каб былі кансультацыі паміж нашымі еўрапейскімі суседзямі, каб эта палітыка была скаардынаванай, і мы таксама заўсёды запрашаем да таго, каб праводзіліся кансультацыі з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Бо хто, як не мы, ведаем сітуацыю знутры Беларусі, хто, як не мы, маем доступ да той інфармацыі пра настроі людзей, пра патрэбы людзей. У гэтым сэнсе мы абсолютна адкрытыя да такіх кансультацый, каб тыя рашэнні, якія прымаюцца ці аднаасобна, як зараз гэта зрабіла Літва, ці супольна, каб яны былі збалансаваныя, каб яны выключалі такія непрыглядныя сітуацыі, якія зараз адбываюцца на беларуска-літоўскай мяжы. Валер, вы уже сказали про размовы з литовским МЗС, с вашими былыми коллегами. Я разумею, что это размовы были конфиденційные, но тем не меньше, может быть, вы можете какие-то детали расповесці. А что вам там казали? Акрамя того, что мы вас пачулі, дзякуй вам за звонок, як той казаў, мы будем думаць. А штосьці па сутнасці, на ваши аргументы, вы ж прыводзілі нейкія аргументы, відаць, і што вам больш прадметна казалі, акрамя гэтага сакраментальнага, мы вас пачулі? Я скажу так, размова, я, конечно, не могу раскрывать детали ці некія тональнасці ў гэтай размове, але першапачаткова была упэўненасць такая, што гэта тая палітыка, якая прынятая дзяржавай, і тая палітыка, якая будзе выконвацца. І тут няма асабліва прадмету для размовы. Тым не менш, вось на працягу нашага абмена абмеркавання гэтай сітуацыі, ўсё ж такі мяне пачулі і зрабілі свае пэўныя крокі для таго, каб гэтую сітуацыю паглядзець на яе па-іншаму, ацаніць нейкія новыя звесткі. Тым больш, што сітуацыя была абсолютна новая, і, магчыма, да таго часу, на той момант, калі ў мяне была размова, яшчэ не было нейкіх звестак з мяжы. І я могу сказаць так, што рэакцыя была канструктыўная, зацікаўленая, і мяне запэўнілі, што будуць практычныя крокі для таго, каб вывучыць яе і паглядзець, якія могуць быць новыя крокі па выпраўленню яе. Валер, вы сам у мінулым дыпламат, і вы ведаеце, што дыпламат – это ўсё ж такі, ці ў першую чаргу, это чыноўнік. І это чалавек, які рэалізоўвае лінію, которую не ён прыдумаў. І яго, што называецца, пакліканне – это менавіта гэта рабіць, а не фармаваць палітыку. У вас былі какие-то, у аб'яднанага пераходнага кабінету, размовы з палітыкамі літоўскімі, з тымі, хто прымаў гэтае рашэнне, а не з тымі, хто выконвае. Бо МЗС, урэшце рэшт, можа сказаць, так вырашыла наша ўлада, так вырашыла тыя, хто прымаюць рашэнне, а мы не прымаем іх. Так вот, з палітыкамі літоўскімі вы это абмяркоўвалі? Можа, этими днямі? Я перш скажу, што дыпламаты – это все-таки людзі, якія працуюць у абодва бакі. Яны працуюць і на прыём у тым ліку. Таму вельмі важна для дыпламатаў збіраць інфармацыю, як працуюць тыя ці іншыя захады, як фармуюць тыя ці іншыя палітычныя пазіцыі. І ў гэтым сэнсе
я калі быў дыпламатам таксама, мне даводзілася быць менавіта тым перадатачным механізмам, які дапамагае зразумець рэакцыю на палітыку дзяржавы, і такім чынам праз прадастаўлення, праз перадачу гэтай інфармацыі таксама ў пэўным сэнсе ўплываць на тое, як гэтая палітыка будзе выконвацца далей. На сённяшні дзень я не могу сказаць, што ў нас былі менавіта ў аб'яднанага пераходнага кабінета былі кантакты з літоўскімі палітыкамі, якія прымалі гэтае рашэнне. Ўсё ж такі гэтае рашэнне было на ўрадавым узроўні, прынамсі яно выконваецца на ўрадавым узроўні. Магчыма, у офісе Святланы Ціхановскай, якія знаходзяцца ў Літве, у іх ужо была магчымасць кантактавацца з літоўскімі палітыкамі, звярнуць увагу на гэтую сітуацыю. Но у АПК пакуль такой магчымасці не было. Скажите, вот вы сказали про громадскую реакцию. Ці адсочваеце вы, АПК, офіс Ціхановскай, рэакцыю літоўскага грамадства? Бо сітуацыя, скажем так, экстраординарная, і як бы картинки з мяжы, вот эти расповеды, они, я так разумею, разыходзяцца, они вядомыя. Як рэагуюць літоўцы, як рэагуюць літоўскія медыа, як рэагуе літоўскі палітыкум? Так і трэба? І добра, як бы, беларусы вот, як бы, в этом удзельнічаюць в вайне, і вот ім так і трэба. Ці ёсць нейкія іншыя галасы? Мне была магчымасць размаўляць пра гэтую сітуацыю з літоўскімі экспертамі, і, скажем так, рэакцыя была адмоўная на гэтую палітыку, але я разумею, што, ў прынцыпе, калі глядзець на літоўскае грамадства, то рэакцыя по вызначэнню яна будзе змешаная. Хтосьці будзе падтрымліваць урад, хтосьці будзе крытыкаваць яго. Так, гэта нармальна у дэмакратычных краінах, калі няма аднаго канкрэтнага меркавання, тым больш, што, зноў жа, сітуацыя на мяжы складаная. Мы не гаворым толькі пра тое, што гэта нейкія абмежаванні супраць фізічных асобаў. Для літоўцаў гэта абмежаванні супраць людзей, якія прыязджаюць з Беларусі, якая з'яўляецца часткай вайны супраць Украіны і якая з'яўляецца тэрыторыяй для авантур Пуціна з выкарыстаннем ваенных, з выкарыстаннем ядзернай зброі, з міграцыйным крызісам, з тым, што Лукашенко гаворыць пра тое, што ён гатовы ісці далей у самых розных пытаннях і заставацца такой пагрозай. То бок нам трэба таксама паглядзець на сітуацыю Беларусі, на літоўска-беларускую мяжу вачыма літоўцаў. І мы зразумеем, што ўсё не так проста і ўсё не так адназначна. Мы таксама можам спытацца ў сябе. Вось калі у Беларусі ўсё так кепска, калі разбураюцца дэмакратычныя механізмы, там інстытуты, даруйце, калі тысячы палізняволеных знаходзяцца ў турмах і з іх здзекуюцца штодзень, адбываюцца арышты, расійскія военные рассяліліся па ўсёй краіне, і тут ядзерная зброя, і гэтак далей, то пытанне таксама, чаму літоўскі народ, грамадства ці дзяржава не могуць пабачыць нейкія больш актыўную рэакцыю з боку беларусаў на тое, што адбываецца. То бок сітуацыя такая вельмі непростая для нас, і е вельмі непроста ацэньваць літоўцам. Таму я не чакаю таго, што рэакцыя літоўскага грамадства на гэтую сітуацыю будзе рэзка адмоўнай ці, наадварот, рэзка станоўчай. Найхутчэй гэта будзе змешана, як мы назіраем гэта сёння. І тым не менш важна, што ёсць і спробы зразумець пазіцыю людзей, якія прасякаюць мяжу, якія сутыкаюцца з такім стаўленнем, з такімі праблемамі. А калі браць, пра што вы ўжо крышку сказалі, як бы такое стратэгічнае, што ли, бачанне, для ўсіх відавочна, і для тых, хто за, і для тых, хто супраць, што гэта беларусаў раздражняе. Тых людзей, якія едуць праз мяжу. Можна падумаць, што гэтае раздражненне скіраванае не на Лукашэнку. Тут няма такога ланцужку, што вот вас прымусілі выкідаць прадукты, потым вы вернёцеся ў Беларусь і пойдёце з віламі ў Дразды скідаць Лукашэнку. Ці можа хтосьці так і думае, што так і будзе. Да, вот мы як бы беларусам паказалі, што яны і хто яны такія вот для нас. Вот. Они это зразумеюць, пойдуць з віламі на Дразды. Такое як бы бачанне ці нейкае іншае. Ці вот літоўцаў, скажем, тое, што людзі раздражнёныя, просто не турбуе.
Ну так, в принципе, и трэба, да. Вот вы виноваты, с вашей территории летели ракеты, с вашей территории шли российские войски. Ну вот, как бы, не скардитесь, что у вас харчи отбирают. Так? Я думаю, што это раздражняе не толькі людзей, якія перасякаюць мяжу, гэта расстрайвае беларусаў, якія з'яўляюцца проста назіральнікамі, і мы адсюль з гэтага боку мяжы таксама можам гэта ацэньваць крытычна. Тое, што адбываецца з нашымі суайчыннікамі, гэта не самае лепшае абыходжанне і не самае справядлівае. Што казаць пра то, які эфект гэта можа мець на людзей? Канешне, такія спробы не развернуць людзей супраць Лукашэнко. Гэтая сувязь прычынна-следственная, яна насамрэч абсолютна невідавочная для людзей. Людзі бачаць перад сабой літоўскіх памежнікаў, літоўскіх мытнікаў, якія забіраюць у іх прадуктаў, прымушаюць іх патрашыць свае валізы і выкідваць тое, што было набытае за ўласныя грошы, магчыма, з'яўляецца падарункамі, пачастункамі для родных. І, канешне, гэтая рэакцыя будзе скіраваная найперш менавіта на тых людзей, якія прымушаюць іх рабіць вось гэтыя захады. Я думаю, што калі казаць пра тое, каб стымуляваць ці неяк распалагаць беларусаў да іншых паводзінаў, мяняць іх успрыманне сітуацыі, то нельга гэта дамагчыся праз выкручванне рук. Нельга дамагчыся это праз стварэнне такіх сітуацый, якія прыніжаюць чалавечую годнасць фактычна. І я думаю, што гэта не той механізм, не той метад, які дапаможа нам адчуць, умацаваць, развіць гэтую сувязь паміж беларусамі і еўрапейскай сям'ёй. Хутчэй наадварот, гэта можа весці да адваротнай рэакцыі. А вот якраз пра гэты апошні момант, ўсё ж такі на працягу даволі доўгіх гадоў палітыка захаду, у тым ліку і Літвы, была як бы выцягванне Беларусі з расійскай арбіты. Выцягванне і культурнае, інтэлектуальнае, эканамічнае, всякае. Ці не атрымліваецца так, што такога кшталту меры, яны ў нейкім сэнсе ўпіхваюць беларусаў вам туды, вам на ўсход, а не сюды. А в Литве вот это усведомляют, и что на это говорят? Так, у нас уже мэта поменялась. Нам уже не треба вас привабливать до себе. Так? Я не думаю, что мэта поменялась. Литва по-ранейшаму, я упэўнены, что и в будущем будет падтрымліваць менавіта дэмакратычную, незалежную, вольную Беларусь. Іншая справа, што я вымушаны зноў вярнуцца да гэта агульнага кантэксту ваенна-палітычнага на сённяшні дзень, што Беларусь стала месцам, адкуль паходзіць пагроза для нашых суседзяў. І ёсць рэфлексіўная рэакцыя на тое, што адбываецца, ёсць такія пастаянныя спробы знайсці некія новыя механізмы для того, каб забяспечыць сваю ўласную бяспеку. І тут мы кажам пра тое, што літоўцы разглядалі гэтую палітыку менавіта з гэтага пункту гледжання, каб абмежаваць гэты трафік, магчыма, можа праз такія абмежаванні, якія ўжо нацэлены на вельмі блізкае для людзей, прымусіць беларусаў ехаць іншымі маршрутамі, не заязджаць у Літву, адвадзіць іх ад гэтага накірунку, але тут ёсць пэўная калізія паміж тым, якой хоча бачыць Літва Беларусь, дэмакратычнай, вольнай, еўрапейскай і беларускай, ці яна хоча абараніць свае нацыянальныя інтарэсы, якія на сённяшні дзень вельмі блізкія для іх. І мы разумеем, што сітуацыя ў рэгіёне вельмі нервозная, што прымаюцца і куды больш сур'ёзныя захады для забеспячэння этой военной бяспекі, этой размяшчэння новых відаў узбраення і запрашэння военных з іншых краін НАТО для того, каб яны забяспечвалі гэтую бяспеку. Таму трэба на гэта глядзець у комплексе. На жаль, у мяне няма такого некага рэцэпта ні для літоўцаў, ні для беларусаў у гэтай сітуацыі, што магло б стаць адказам на ўсе пытанні адначасова і на пытанне бяспекі, і на пытанне дэмакратычнай Беларусі. Але тое, што хацелася б прапанаваць нашым партнёрам,
і ў Літве, і ў Польшчы, і ва ўсёй трансатлантычнай супольнасці, гэта падумаць пра тое, што можна зрабіць для таго, каб Беларусь сапраўды вызвалілася ад дыктатуры, каб яна стала дэмакратычнай, вольнай, беларускай, еўрапейскай, каб яна пазбавілася ад прысутнасці расійскіх войскаў, якія робяць з нас інструмент фактычна для сваіх военно-палітычных авантураў у свеце, і рухацца менавіта ў гэтым кірунку. Таму што вельмі проста прыйсці да нейкіх вельмі простых рашэнняў. І тут я у якасці прыкладу таксама прывяду, напрыклад, ідэю пабудавання такой вельмі ўзмоцненай мяжы паміж Польшчай і Беларусю, на што выдаткоўваецца 2,5 мільярда еўра. Гэта вельмі значныя грошы, якія не вырашаюць праблему. Яны часткова могуць забяспечыць гэтую бяспеку, але ці яны змогуць перадахвіліць любыя дзеянні з боку рэжыма Лукашэнкі з тэрыторыі Беларусі для того, каб пагражаць Польшчы. Бо мы разумеем, што эвалюцыянуе абарона з боку Еўрапейскага звязу і НАТО, але таксама эвалюцыянуюць і тыя метады, якімі карыстаецца Пуцін і Лукашенко для таго, каб пагражаць, правакаваць, ствараць эту нервозную сітуацыю на мяжы. Вось гэтыя 2,5 мільярда, я не ўпэўнены, што это вырашыць усе праблемы, і, магчыма, былі б нейкія іншыя шляхі для того, каб патраціць гэтыя грошы для ўмацавання тых сістэм камунікацый, якія дапамагаюць беларусам лепш разабрацца ў тым, што адбываецца у самой Беларусі, ў рэгіёне. Ёсць і іншыя прыклад таго, як можна было б гэтыя сродкі патраціць, але я думаю, што трэба глядзець на эту сітуацыю ў комплексе і ні ў якім разе не скатвацца да такіх простых рашэнняў. Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў замежных справах Валер Кавалеўскі, а затым, як будуць разгортвацца падзеі далей на межах Беларусі, у самой Беларусі і ў свеце, вы можете сачыць у праграме «Пік свабоды». Дзякуй, да пабачэння.